Па легендзе, 13 жніўня для атрымання медыцынскай дапамогі ў паліклініку звярнуўся пацыент з сімптомамі інфекцыйнага захворвання. У ходзе першапачатковага агляду патэнцыйнага хворага была выяўлена сібірская язва. Таксама была звернута ўвага, што пацыент працуе жывёлаводам у сельскагаспадарчай арганізацыі, на якой ёсць інфекцыя сярод жывёлы. У ходзе вучэнняў супрацоўнікі ветэрынарнай станцыі хуткай медыцынскай дапамогі, лячэбнай сеткі і цэнтра гігіены і эпідэміялогіі зладжана адпрацавалі поўны алгарытм дзеянняў. Ад выяўлення інфекцыі да зняцця ахоўнага касцюма, транспарціроўкі і ізаляцыі магчымага заражонага, а таксама ўзяцця і упакоўку біяматэрыялу для лабараторнага даследавання. Учения у нас проходят ежегодно на разные тематики. Они призваны для того, чтобы отработать взаимодействие всех заинтересованных служб и ведомств, чтобы каждый понимал, на каком этапе, какие функции выполняются, как проходит информация при выявлении таких пациентов и что каждый из специалистов должен делать. Имитационное учение проходит для того, чтобы отработать взаимодействие всех заинтересованных служб и ведомств. Акрамя практычнай адпрацоўкі навыкаў, удзельнікі замацавалі і тэарэтычныя веды, алгарытмы дзеянняў пры падазрэнні на асабліва небяспечную інфекцыю. Адмысловая ўвага падчас вучэнняў надавалася зладжанасці дзеянняў усіх службаў, правільнасці выканання кожнага этапу і аператыўнасці прыняцця рашэнняў. Менавіта гэтыя тры складнікі з'яўляюцца галоўнымі пры ліквідацыі агменю асабліва небяспечнай інфекцыі. Ад іх напрамую залежыць бяспека людзей і прадухіленне распаўсюджвання захворвання. Вучэнні дазволілі удзельнікам адпрацаваць навыкі да аўтаматызму і упэўніцца, што кожны гатовы дзейнічаць выразна і прафесійна ў рэальнай сітуацыі.